Прывітанне, даражэнькія! Запрашаю ў мястэчка Вігры, дзе стаіць кляштар манахаў камедулаў. Ініцыятыва яго з'яўлення звязана з каралём Янам II Казімірам Ваза. Будынак кляштара пабудаваны на мяжы 17 і 18 стагоддзяў. На жаль, на пачатку 19 стагоддзя манахі былі выгнаныя з комплексу і вярнуліся сюды толькі ў канцы 20 стагоддзя пасля аднаўлення будынкаў. У цэнтры кляштара знаходзіцца касцёл беззаганнага зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі. Гэта барокавы праект італьянскага архітэктара Петра Пуціні. Ён вылучаецца характэрнымі вежамі, дэкаратыўным фасадам і алтарамі, галоўным і бакавымі. Увесь архітэктурны ансамбль распланаваны з улікам аскетычнага ладу жыцця манахаў, але разам з тым з вялікай увагай да сімволікі і парадку. Уздоўж комплексу размешчаны 12 асобных дамкоў, лімітаў для пустэльнікаў. Кожны з іх быў самастойнай прасторай для малітвы, працы і сну. Для турыстаў для наведвання адкрыты пакоі, дзе гасціў папа Ян Павел II, а таксама манахскія майстэрні, дзе распавядаецца пра гісторыю манаскага ордэна і сутнасць абетаў камедулаў. Кляштар камедулаў у Віграх – гэта тое месца, дзе ты пагружаешся ў гісторыі, культуру і аднаўляецца розум. Ён можа стаць цудоўным месцам пры наведванні Вігерскага нацыянальнага парку.